Ты там по мальчикам? Азаронка, запрашаю, могу налить. Чому ти кусаєш Світлану Тихановську? А где Сергей Тихановский? Откуль гроші подсосонні? Альбо рыбку съесть, альбо... Бабарика. Я не верю этому человеку. Я ще насипаю. Ну что, Франок Вечерка, готовы? Франок Вечерка у белых пальчатках знищить любую конкуренцию. Хлопці, дівчата, ви трапили на канал Часник Лайф і у нас новий відос. Тун-тун. Сьогодні герой нашого випуска Сергій Подсосонний, уже екс-головна зорка телеканала Белсат. І мені здається, від гэтага випуска просто розорве пердаки білоруській державній пропаганді. Тільки уявіть, відкритий гей побудував шиковне житло у Варшаві, збирається виходити замуж, ну але саме головне, живе своє щасливе життя. Гэта випуск об тим, як знайти себе у гэтому складаному світі і чого не хапає білоруській незалежній журналістиці. І бонусом вельми цікаве і месцамі правокативная просмашка галоўных лиц беларускага пратэста. Дасталася усім. Світлана Тихановская, Віктор Бабарыка, Марія Калеснікова, Франак Вечорка, карацей, усе атрымалі сваё. Таму гэта будзе вельмі цікавы і месцамі правакацыйны выпуск. Таму з вас падабаешка, каб яго пабачыла як мага болей народу, а мы ўжо пагналі. Тун-тун. Мы, здаецца, сёння будзем рабіць выпуск, з якога просто разорвецца ўсё у дзяржаўнай прапаганды. Чалавек, які выходзіць замуж, адкрыты гомасексуаліст, які ў Польшы пабудаваў не толькі класныя стасункі, пабудаваў яшчэ сабе і вельмі круты дом. Як ты себе адчуваеш? Ці будзе нейкі бум? Слухай, трэба, мне падаецца, думаць не пра бум і не пра тое, каб кагосьці здзіўляць, альбо каб хтосьці злаваўся, а просто радавацца таму, што ёсць, і быць шчаслівым ад таго, што ты маеш. Вось і ўсё. І калі ты радуешся, тады для іншых, мне падаецца, хейтараў нашых гэта самы вялікі бум. На нашай ніве выходзіць гісторыя пра заробкі кагосьці, і все такія ў каментарах: як ён так зарабатвае, ён з'ехаў у Польшу, і ён на грантах на гэтых распілы. На твой погляд, чаму гэтыя вось каментары так прасочваюцца? Гэта саўковасць. У саўковай рэчаіснасці чалавек заўсёды глядзіць, як жыве іншае. Падгляданне за фіранку, зазіранне ў шчылінку, што ў майго суседа, якое ён дрэва пасадзіў, які куст там пасадзіў, якую канапу купіў і гэтак далей. У індывідуальным свеце, у свеце персаналізма, індывідуалізма, ўсё ж такі чалавек заняты сам сабой. Я жыву тут аточана суседзямі, у гароды ім не зазіраю, што ў іх там пасаджана і гэтак далей. Мне цікава, што ў маім гародзе, бо гэта мяне робіць персанальна шчаслівым. Ад таго, што у суседа яблыкі пагнілі ў гародзе, мне не робіцца ад гэтага ані лепш, ані горш. Гэта ягоныя яблыкі, ягонае жыццё. У нас гэта, мне падаецца, ментальна укладзена. Вельмі доўгі час гэта кадавалася, што ў другога чалавека. Калгасная ментальнасць, калгасная не ў сэнсе вясковая, а калгасная ў сэнсе вось гэта калектыўная ментальнасць, дзе ў школе важна, што ў іншага, а не што ў цябе, у чым хто апрануты. На гэта ўвесь час звяртаюць увагу бацькі, настаўнікі, выкладчыкі і гэтак далей. Будзь такі, як іншыя. І гэта вось будзь такі, як іншыя, будзь у гэтай сістэме, па сутнасці нас такімі робіць. Але трэба вырвацца. Слухай, а як у цябе атрымалася вырвацца? А гэта не лёгкі шлях. Заўсёды я ўзгадваю тут у гэтым месцы пры такім пытанні, да, Святлану Алексеевич, што гэта трэба сябе вычэрпваць вёдрамі гэтага чырвонага чалавека, бо гэта закладзена і з гэтым нічога не зробіш. Я яшчэ вельмі коратка, але павучыўся ў савецкай школе. А потым вось гэты пераходны перыяд 90-х гадоў. Але настаўнікі тыя ж самыя, яны нікуды не зніклі пасля распада Савецкага Саюза. Яны нас вучылі. Але потым ты разумееш, што калі ты хочаш быць шчаслівым, ты павінен сказаць не гэтай масе і сказаць, што ты хочаш тое, што ты хочаш. Не тое, што любяць іншыя, а тое, што ты любіш. І калі ты гэта пачынаеш рабіць, то, конечно, сістэма, што яна спрабуе себе знішчыць. Гэта непазбежны момант. І альбо ты адважваешся ісці супраць, альбо ты дастасоўваешся. Ты не пераможаш цэлую сістэму. Ты можаш перамагчы гэту сістэму вакол у нейкім сваім мікракосмасе, але ў макракосмасе сістэма застаецца. У мяне адчуванне, што неяк не пазітыўна все ж такі, што ты абіраеш гэты шлях, ён складаны. Ну, як ты кажаш, ён часцей
прыводзіць да паразы? Гэта па сутнасці параза, бо свет не змяняецца. Свет застаецца нязменны. Я магу быць шчаслівым тут і цяпер, вакол сваіх сяброў, у атачэнні блізкіх, дома і рабіць тое, што я люблю. Рабіць любімую працу. Гэта так. Але сістэма як такая, па сутнасці, застаецца нязменнай. Незалежна ад таго, хто прыходзіць да ўлады, дэмакраты альбо не дэмакраты. Так а што нашы вось гэтыя спробы змяніць там не свет, хаця б Беларусь да лепшага, нібыта ўсё абречены на правал, на паразу? У кантэксце Беларусі перамогай бы было тое, што людзі маглі выязджаць і вяртацца тады, калі яны захочуць. Размаўляць на той мове, на якой яны захочуць. Абіраць таго кіраўніком, каго яны захочуць. І гэта была б ужо перамога. Былі б расчараванні, дакладна. Хтосьці быў бы незадаволены, таксама. І ў гэтым сэнсе гэта б не была перамога добра. Ну, але мы не будуем утопію, мы будуем рэчаіснасць. У рэчаіснасці няма, ведаеш, усяго белага. Ёсць і чорнае, і белае. І пагэтаму я не гляджу на гэта як перамогу, бо калі б была перамога цалкам, то ўсё было б белае. Ну, але тады б свет быў нудны. Рай ён такі, ён нуднаваты. А колькі гэты дом каштуе? Ці можна пра гэта казаць, ці не? Ці ты не вельмі хочаш пра гэта казаць, бо ўсё ж такі будзе такое, адкуль грошы падсасонныя? Кошт рынкавы, і тут нічога, нейкага надзвычайнага нічога няма. Сусед прадае побач за 1 200 000, па-мойму, польскіх І злотых. тут такія ўсё. У падсасоннага дому ў Варшаве за 1 200 000 польскіх злотых. Гэта жабрацкі дом за 1 200 000, таму што калі паглядзець на кошты, то ёсць зусім за іншае, і за 6, і за 10 мільёнаў можна знайсці цэлыя віллы і гэтак далей. У мяне тут пытанне не пра кошт і не пра метраж. У мяне заўсёды ўзнікае пытанне, а колькі чалавеку трэба? У канчатковым сэнсе чалавеку трэба 1,5 на 2 метры. Вось колькі чалавеку трэба. І пра гэта ўсе павінны таксама памятаць. Ці я быў менш шчаслівы ў сваёй старой кватэры, дзе ў мяне 35 квадратных метраў? Не быў менш шчаслівым. Мы там былі таксама шчаслівыя. Проста аб'ектыўна там было цеснавата і трэба было штосьці большае. Вось усё. Калі з'явілась такая магчымасць, то з'явіўся гэты дом. Вось пытанне грошай заўсёды нейкае такое... Не хачу пра гэта гаварыць, можа, пра гэта не варта казаць, яшчэ штосьці. Чаму пра гэта не гаварыць? Калі ты нічога не ўкраў, калі ты гэта зарабіў сваімі здольнасцямі, сваім інтэлектам, альбо фізічна, у кожнага свой шлях, то чаму баяцца пра гэта гаварыць? Я не разумею. А колькі найбольш у месяц зарабляў падсасонны? Былі самыя розныя месяцы. Калі я пачынаў працаваць, гэта ўвогуле гаворка ішла там пра 1000, можа, еўра, да? Можа, крыху больш. Вось, потым ты дасягаеш нейкіх іншых квотаў. У найлепшых месяцах абсалютна безвыходных і не толькі на адной працы. Пры такіх месяцах можна было там зарабіць чыстымі 5000 еўра. Думаю, што такая сума. Гэта не раскошны максімум, гэта не лятанне прыватным джэтам. Гэта базавыя рэчы. І гэта нармальна для нармальнай краіны. Так павінна быць, у прынцыпе. Але таксама трэба памятаць фізічныя магчымасці, да? То есть для таго, чтобы зарабіць нават гэтыя 5000 еўра, колькі табе трэба на колькіх працах працаваць. У маім выпадку гэта было 3 працы. 3 працы, прычым гэта поўныя 2 стаўкі, чтобы людзі разумелі, як гэта выглядае. Кожны хай сам разлічыць свае магчымасці, колькі ён гатовы спаць, колькі ён гатовы адпачываць, і гэтак далей. Плоціцца не проста ад пераносу цэглы з пункту А ў пункт Б, а за тое, што ты умееш правільна ўзяць гэту цэглу і пакласці правільна. Не трэба глядзець вось ён. А што ты для таго зрабіў, каб таксама гэта мець? Гэта пытанне да сябе, не да яго. Хвілінка стопу. Я заўжды кайфую ад размоваў з цікавымі і адукаванымі людзьмі. Як па мне, адукацыя гэта не толькі пра веды, але і пра інструменты дзеяння. Вучыцца ніколі не позна, але знайсці па-сапраўднаму сваё атрымліваецца не адразу. Не ўсе ведаюць, але па першай адукацыі я тэхнік-праграміст. Толькі атрымаўшы сярэднеспецыяльную адукацыю, я паступіў на журфак БДУ, дзе пачаўся мой путь журналіста. Але, на жаль, гэты дыплом не вельмі памагае мне ў Еўропе. Але калі у вас ёсць жаданне атрымаць сапраўдную еўрапейскую адукацыю, то раю вам бакалаўраўскі курс «Бізнес-эканоміка» ад школы эканомікі
эканомікі і бізнеса Байсеп. Байсеп гэта сучасная школа эканомікі і бізнесу з міжнароднай экспертызай, якая адкрывае магчымасці для кар'еры ў Еўропе. Пагадзіцеся, гучыць вельмі крута. Калі вам цікава, як працуюць грошыкі, рынкі, кампаніі, і вы бачыце сваю будучыню ў гэтым кірунку, то гэтая праграма для вас. Тут і пра эканоміку, і пра фінансы, і пра аналіз дадзеных, і пра праграмаванне, і пра маркетинг, і пра менеджмент. Выглядае вельмі аб'ёмна і інтэнсіўна. Месца навучання Вільнюс. Час навучання 3,5 гады. Кайфова, што навучанне падлажваецца па студэнтаў і пачынаецца на рускай мове, але ўжо з другога курса вы пераходзіце на ангельскую. Байсеп супрацоўнічае з топ-універамі, кампаніямі і лектарамі з США і Еўропы, а таксама разглядае магчымасць акадэмічных абменаў Erasmus, Осун і іншых. Ну і выкладчыкі топавы топ. Сярод іх Зміцер Крук, Леў Львовскі, Кірыл Волош. Карацей, усе падрабязнасці пра гэтую магчымасць у апісанні відэа. Не губляйце час, а мы лецім далей. Гэта все беларускія мастакі. Гэта карціна Наталі Борт. Вельмі распазнавальная фігура Алесь Пушкін. Вось я толькі хацеў сказаць, што для мяне гэта Алесь Пушкін. Гэта ёсць Алесь Пушкін. Не памятаю, ці гэта 500 еўра. Але гэта таксама гэта акрыл. Нашы мастакі недарагія, але павінны цаніць сябе больш. А чаму беларусы сябе не цэняць? 500 еўра, мне здаецца, для карціны гэта не такі высокі кошт. Тут, канешне, пытанне ў параўнаннях. Бо ўнутры Беларусі людзі ведаюць, колькі гэта каштуе, і па гэтаму такія цэннікі ставяць. З іншага боку, пэўна, ёсць гэты страх, што не купяць, не купляюць, бо іх не ведаюць. Гэту карціну я пабачыў на аўкцыёне. Гэта мастак Кабзар. Мне спадабалася карціна адразу. І я калі пабачыў яе на аўкцыёне, думаю, божа, хачу мець гэту карціну. А потом пачаў чытаць, і аказалася, што гэта гомельскі мастак увогуле, з Гомля. Але цяпер жыве ў Польшчы. Гэта «Старая хата» называецца карціна. А гэта рэчка, так, пейзаж. Гэта адна мастачка. Прозвішча яе Янішчыц і не выпадковае. Окей. Бо гэта унучка той самай Еўгеніі Янішчыц, паэткі, унучка ейная. Янішчыц намалявала гэтыя дзве працы, і ў Менску таксама была выстава, я пабачыў на Фейсбуку. І адразу хацеў гэту старую хату. Гэта такі напамін пра маю вёску, якой ўжо няма. Там вельмі каштоўная карціна, якую я прывёз ў часе апошняга візіта ў Канаду. Івонка Сурвіла мне падаравала сваю працу. Ейная праца, которая называецца «Вязень». Ось. Можна доўга глядзець, што тут на ёй і якія катаванні чалавек праходзіць. Так, гэта ейная праца. Ці верыш ты, што да канца года усе беларускія палітвязні выйдуць? Ці выйдуць тыя, хто ў спісах зараз, а потым будуць іншыя? Нават яшчэ больш я б хацеў, чтобы дзяржава спыніла рэпрэсіі, спыніла затрыманне новых вязняў. Бо дзяржава можа выпускаць 5 чалавек, 100 чалавек, 1000 чалавек, але яна не спыняе рэпрэсіі. Вось што павінна спыніцца таксама. Калі спыняцца рэпрэсіі, калі перастануць людзей проста забіраць ні за што, то тады я скажу, што дзяржава хоча дыялогу. Сёння гэта не спроба дыялогу. Гэта на жаль, гульня. А ёсць магчымасць перамагчы ў гэтай гульні? Сённяшняя апазіцыя не ў стане. І трэба пра гэта казаць абсалютна аб'ектыўна. Сённяшнія людзі, якія называюць сябе лідарамі, не маюць на гэта ніякага ўплыву. На гэта можа мець уплыў Белы дом, на гэта можа мець уплыў Еўразвяз. Каб сапраўды выйграць, яны павінны дзейнічаць вельмі радыкальна і ведаць, куды націскаць. Яны гэта ведаюць, але не націскаюць так, як трэба. Гэта павінны быць проста вельмі жорсткія дзеянні для таго, каб рэжым гэта спыніў. Пакуль што яны не зацікаўленыя. Нашыя палітыкі кажуць, што ўсё робяць, каб зацікавіць іх, увесь час распавядаюць пра Беларусь, трымаюць беларускую павестку, як бачна, слаба гэта ідзе, як на 6 гадоў дзейнасці. Ты сам выйшаў на гэтую гісторыю. Я зараз хачу табе зачытаць цытатку і зробім невялічкі бліц. Ты у інтэрв'ю Мікці Мелказёру 2 гады таму казаў, што будзе з Ціханаўскай пасля 2025 года. Ты адказваў: калі нічога не зменіцца ў Беларусі, і мы застанемся ў тым месцы, дзе мы сёння, то ёсць у эміграцыі, і Святлана Ціханаўская разам з офісам і кабінетам у эміграцыі, то гэта будзе павольны палітычны маргінез, угасанне, і ўсё менш цікаўнасці да гэтай асобы. Ну і у чым я быў неправы? Давай хардтока крыху. Ціханаўская гэта
павольны палітычны маргінез зараз. Апошні год, я б сказаў, гэта нават не павольны маргінез, гэта вельмі імклівы маргінез. Гэта абсалютнае непрызнанне сваіх памылак, памылковых крокаў, абсалютнае нежаданне слухаць сваіх апанентаў. Гэта называлася б у карпорацыі гастлайтынгам, калі робяць выгляд, што ўсё окей, ўсё цудоўна, але пры гэтым ведаюць, якая ёсць рэчаіснасць. Я не ведаю, калі цяпер гэта штосьці б змяніла ў стаўленні да гэтай групы людзей. Баюся, што тут павінны былі быць вельмі радыкальныя дзеянні, напрыклад, пашпарты для беларусаў. Гэта магло б штосьці сказаць, сапраўды вы штосьці зрабілі. Легалізацыя спрошчаная для беларусаў. Ну, то есть такія канкрэтныя крокі для беларусаў замежжа хаця б. Тады б яна магла быць лідаркай беларусаў замежжа. Бо людзі бачылі, што гэта сапраўды вырашае іхныя праблемы. На сённяшні дзень гэта пакуль што такая прамацыйная кампанія. Ну, то есть это ўжо не так істотна, хто ездзіць у гэтым самалёце па Еўропе ці па свеце. Гэта можа быць Ціханаўская, гэта можа быць Франна Квячорка, гэта можа быць Калеснікава. Усе гавораць пра Беларусь, малацы. Але гэта ўжо не тое лідарства, якое штосьці вырашае. Ты даволі жорстка зараз кажаш, што пух. Для шмат каго гэта можа такое вызываць злосць. Чаму ты кусаеш Светлану Ціханаўскую, калі гэта адзіная, самая пазнавальная асоба, якая ў нас засталася? Ці я не правы? Самая распазнавальная магчыма, але ці адзіная, не думаю. Бо асабліва цяпер, калі з'явілася Калеснікава на свабодзе, Віктар Бабарыка на свабодзе, то гэта таксама распазнавальныя дастаткова асобы. Сергея Ціханаўскага схавалі ад публікі, каб не псаваць карцінку. Я сёння раніцай нават думаў, а дзе Сергей Ціханаўскі? Я яго страціў увогуле з поля зроку. Па сутнасці ёсць каму што сказаць. На міжнароднай арэне вот эта карцінка Ціханаўская выглядае дастаткова прыстойна, за яе не сорамна. Яна выходзе, яна чытае напісаныя дарадцамі, скансультаваныя прамовы, гэта ўсё гучыць цудоўна. Гэта выклікае эмоцыі, гэта цытуюць, з ёй робяць інтэрв'ю замежнікі, яе паказваюць па тэлебачанні. Беларуская павестка нібыта не знікае. Але еўрапейцы таксама гэтым задаволеныя. У іх ёсць таксама імітацыя дзейнасці, але пры гэтым яны не вырашаюць ніякіх праблемаў для беларусаў. Праблемы легалізацыі не вырашаныя, праблемы працаўладкавання не вырашаныя, палітвязняў жыццё не вырашанае, якія апынуліся на свабодзе і гэтак далей. Да ўсяго вельмі шмат пытанняў, але бурная дзейнасць ёсць. Зраблю невялічкі бліц па прозвішчах. Мне цікава, а тваё меркаванне, які зараз палітычны капітал у гэтых людзей? Латушка. Што думаеш наконт Латушка? Латушка, каб больш рабіў, чым гаворыць, то можа б штосьці атрымалася з гэтага. Бо Латушка, прабачце, кожны перт робіць з гэтага мега-акцыю, как будто ён паляцеў вакол месяца. Ну але гэта толькі піар-кампанія. Ён што не зробіць, ён робіць з гэтага вялікі выбух. Пры гэтым вынік. Ну, здаецца, што палітык так і павінен рабіць, што не крок, то вось мы зрабілі. Але палітык гэта ўжо не верыцца. Палітык павінен адказваць тое ж за свае абяцанні. А калі няма выканання гэтых абяцанняў, прыходзяць у нармальнай краіне, у дэмакратычнай, чарговыя выбары. І гэтыя выбары змятаюць гэтага палітыка. А хто можа прыйсці? То есть ты бачыш зараз, што хтосьці можа прыйсці? Новага лідара? Так. Не, я не бачу новага лідара. Гэта не мае значэння, па вялікім рахунку. Галоўнае, каб горш не рабілі, каб сораму не прыносілі яшчэ краіне. Але новага лідара, адэкватнага, который б узяў на сябе, гэта ўсё я не бачу. Пракоп'еў. Гэта несур'ёзна. Ціханаўскі. Ціханаўскі, я думаю, павінен знайсці сябе, але было б лепш, калі б ён усё ж такі быў сабой. На дадзеным этапе, ён скрэслены. Бабарыка. Не ведаю яго ўвогуле, але тое вялікае інтэрв'ю, якое ён даў, току, я не веру гэтаму чалавеку. У гэтым інтэрв'ю вельмі шмат такога гулянне ў дурачка. З аднаго боку, калі ты такі інтэлектуальны, то ты не мог не ведаць таго, што цябе чакае. А калі ты ўсё ж такі кажаш, што ты такі рамантычны герой, то значыць ты не такі інтэлектуальны. І тут мне гэта не пасуе. І альбо ты гуляеш у дурачка, альбо ты дурачком з'яўляешся.
Мне падаецца, што тут дурачком ён ўсё ж такі не з'яўляецца. Колесникова. У Калеснікава я таксама не адчуваю шчырасці. Не адчуваю. Чыста інтуіцыйна. А Максим Знак. Максім Знак, я не думаю, што гэта палітык. Ён цудоўны чалавек. І тут гэта шчыры чалавек. Можа, будзе кніжкі пісаць, можа, вернецца ў адвакатуру. Не думаю, што палітыка – гэта ягоная справа. Франак Вячорка. Франак Вячорка – гэта прыкмета добрага заходнееўрапейскага палітыка, абсалютна цынічнага, які выража і выпале зямлю вакол, каб дабіцца сваёй мэты. Гэта Франак Вячорка. Але вельмі таленавіты палітык і вельмі небяспечны менавіта ў гэтай гульні, бо у ягонай гульні ўсе метады дазволеныя. А можаш прывесці прыклад, каб разумець, што ты маеш на ўвазе? Я маю на ўвазе тое, што Франак Вячорка ў белых пальчатках знішчыць любую канкурэнцыю. Любую. На любым поле. Ён не дазволіць сябе крытыкаваць, ён не дазволіць сябе нейкім чынам абысці. Гэта тактыка і спіхвання лбамі будзе працаваць, тактыка маніпуляцыяў і ўдаванне, што ён чагосьці не ведае. У яго ёсць цудоўна распрацаваная стратэгія, чорны кардынал беларускай палітыкі. Ці шэры. Калі б Франак Вячорка у большасці сапраўды слухаў, што хочуць людзі, тады б мог быць шэрым. Але ў сённяшніх умовах Франак Вячорка мае толькі свой унутраны голас, хіба якога слухае. Пытанне, якая ў яго мэта? Лукашенко. Важны актар у палітычным жыцці Беларусі. Як у яго змянілася ўсё? Змянілася? Ну, змянілася з 20 по 26. Я не бачу зменаў. Калі я гляджу на Лукашанку, ад самага пачатку там нічога не змянілася. Гэта абсалютна той самы неадукаваны чалавек са сваімі комплексамі, са сваім жыццёвым спрытам і досведам, але са сваімі праблемамі, страхамі і гэтак далей. Жорсткі вельмі. І тут з такім чалавекам можна толькі сілай дзейнічаць. Яго можна толькі змусіць да чагосьці сілай. Альбо забіць. Нічога іншага няма. А ты верыш, што Лукашенко могуць забіць? Не тое, што я хацеў быць, я чакаю, я нікому не жадаю смерці. Я б хацеў, чтобы яго не забівалі, я б хацеў, чтобы ён усё ж такі адказаў. Так утапічная такая мара. Я не думаю, што дыктатары такога ўзроўню сядаюць на лаву падсудных, хаця здарались прыклады ў гісторыі, але для гэтага трэба як захацець, як з Мадурам. Штаты павінны проста захацець. І гэта пытанне адной ночы. Усе дрэнныя? Нікога добрага. Нікога добрага няма. А можа, ёсць хтосьці добры, ці ты не бачыш добрага? І зноў скажуць, о, падсасонны, ён толькі ўсіх. Дарэчы, пойдзем у гардзіробную, я запытаю, дзе твоё белае паліто. Я ні аднаго палітыка не ўспрымаю як нейкі ідэал, якому я павінен верыць да канца, і ні аднаго палітыка не ўспрымаю як кагосьці, кім я магу захапляцца. Я да кожнага падыходжу з крытыкай там, дзе я гэта бачу, што гэта трэба крытыкаваць, але таксама, калі яны зрабілі нейкія вось такія дробныя рэчы добрыя, я пра гэта магу казаць адкрыта і гатовы пра гэта казаць. Давай пройдземся, хто што хоть такое добрае. Вось штосьці такое, вось калі ласка, Ціханаўская, гэта ейная міжнародная павестка. Тое, што яна пра Беларусь усюды гаворыць гадамі, гэта важна. Гэта безумоўна важна. Але з іншага боку, што гэта поле манапалізаванае цалкам, гэта дрэнна. Такі ўнутраны апазіцыйны аўтарытарызм створаны гэтымі людзьмі. Пройдемся по твоей кухне. Мне не дае покою. Давай. Вось гэты портвейн. О, хочаш спрабаваць? Не, я на працы не п'ю. Гэта, так мы выключым камеру. Мы былі ў Партугаліі тыдзень, бо у партнёра дзень народзінаў быў. 1 красавіка, ха-ха. Набылі сабе бутэльку такога кабета. Ад часу да часу можна было наліць, ён яшчэ закрыты. Самы лепшы партвейн заўсёды з узростам. Ёсць і 50-гадовыя па 300 еўра. Гэты 10-гадовы, не памятаю, 30 еўра ці штосьці такое. Да, я ж цяпер на тэлебачанні не працую, так што мяне на 50-гадовую не хапае грошай. Тут, зрэшты, таксама людзі... О, у ця бар. Як бачыш, алкаголя тут трохі ёсць, там дзесьці бразільскае віскі. Піва, віно, шампанское. Блин, вось можна я азаронку включу? Алкаш гей, як ён тебе що там называў? Польскі падсвінак. Кто-то там наркоманы, пидорасы, алкашня, все тут.
Так что Азаронка запрашаю, могу налить, конечно, что-нибудь. У лядоўні холодненькая, Опа. Так это не для- будем рекламовать. Холодненькая горелка, беленькая, недопитая. Раз мы пайшлі ў гісторыю з азаронкам і з усімі гэтымі прышпіламі. Чаму вось гэтыя прапагандысты так любяць падкрэсліваць, што ты не такой арыентацыі, як яны. Я табе шчыра скажу, я калі заехаў на зону, у мяне выклікае галоўны па зоне, кажа: «Так а шо ты? Ты там па мальчыкам?» А я ніколі не па мальчыкам. Я такі: не па хлопчыкам, бо ўсё ж такі у тых абставінах, у якіх апынаюцца людзі, быць там геем, тым больш адкрытым, гэта просто абречь сябе на вельмі складанае жыццё, калі шчыра. І я здзівіўся, чаму так, а потым я просто заўсёды быў у гетерасексуальных стасунках. Калі я выйшаў, я паглядзеў, што у мяне ў тэлефоне я быў у музеі сэкса ў Амстэрдаме, я там сфоткаўся на фоне фаласа, і гэтая фотка пайшла гуляць па інтэрнэту пасля майго затрымання. І мяне гэта вельмі здзівіла, што просто сфоткацца на фоне фаласа, на фоне члена, гэта нейкая гісторыя, што ты адразу гей. Вось ты думаў наконт таго, чаму яны так вось гэтую гісторыю пушаць? Гэта стэрэатыпнасць увогуле у выхаванні. У гэтай стэрэатыпнасці самае страшнае страціць мускуліннасць. Нас так выхоўваюць. Хлопец павінен быць моцным, мужик павінен быць, ведаеш, узорам сілы. Такім цябе бача бацька, потым дзяржава зноў жа, школа і гэтак далей. Такім цябе выхоўвае цэлая сістэма. Страта гэтай мускуліннасці означае катастрофу. Что ты как девочка, да, вот это вось гэты выраз, ты гаворыш як девочка, апранаешься как девочка, там, манернічаеш как девочка і гэтак далей. І людзі, выхаваныя ў гэтых каардынатах, яны ні ў якім выпадку не хочуць быць как девочка. І думаюць, што для іншага, калі яны цябе такім пазіцыянуюць, то гэта самая горшая абраза, якая можа быць. Но толькі калі чалавек гэта ўсё ў сабе перапрацаваў, зрабіў для сябе выснову, што ты не как девочка, просто ты чалавек з іншай сексуальнасцю, і ты просто шчаслівы ў тым, што ты робіш, і там, дзе ты ёсць, то гэта для цябе не абраза, гэта цябе не кранае, ты просто ідзеш далей з гэтым, бо гэта ты. Ты сябе прыняў такім, які ты ёсць. Ацэнка тваёй сексуальнасці не з'яўляецца ацэнкай цэласці, не з'яўляецца ні негатыўнай, ні пазітыўнай. Просто гэта ты. Гэта тое ж самае, што ім казаць: а вы мужик. І гэта павінна быць абразліва. Альбо казаць: а вы чалавек. То есть, і гэта кагосьці павінна абражаць. Гэта не павінна кранаць. Калі ты прыйшоў да гэтага? Гэта складаны шлях, калі ты выхоўваешся ў беларускай вёсцы, ходзіш у вясковую школу, і дзе ты разумееш, што ты выпадаеш з кантэксту, выпадаеш з гэтай масы. І гэта таксама першы крок да гэтага бунту, сказаць: я не згаджаюся быць як усе. Хаця, канешне, калектыў цябе змушае спрабаваць сустракацца з дзяўчынамі, змушае мець першы секс з дзяўчынамі, бо гэта тое, чаго ад цябе чакае гэты калектыў. Калі ты будзеш жаніцца, задаецца пытанне, колькі ты хочаш дзяцей, і гэтак далей, і гэтак далей. І гэта складана сказаць не. Сказаць, што я не хачу дзяцей, я не хачу жаніцца, я хачу, а ў выніку буду. Вось, я хачу інакш, іншага шчасця свайго. У вёсцы асабліва гэта, канешне, абзывалаўкі розныя ў школе. Гэта такое гнабенне групы. А як у цябе было? Прыйсці і быць вольным, і вольна распавядаць, як распавядаеш ты, гэта вельмі заслуга вялікай павагі, паказчык моцы чалавека, паказчык яго волі і свабоды. І мне вось вельмі цікава, як ты прайшоў гэты шлях. Калі тебе 45 гадоў, то ты ўжо не застаешся на гэтым шляху, ты ўжо проста ідзеш па гэтым шляху, і ты можаш разважаць рацыянальна. Але калі табе 10 гадоў і цябе абзываюць у школе, што ты неяк там больш з дзяўчынкамі сябруеш, альбо калі табе 15 гадоў, то табе гэта баліць, як падлетку асабліва. Сексуальнай адукацыі няма. Цябе не выхоўваюць, табе не кажуць, што твой стан, твае адчуванні, твае эмоцыі важныя, і што гэта нічога страшнага ў гэтым няма. Хтосьці любіць жанчыну, хтосьці любіць мужчыну, а хтосьці наадварот, гэта не важна.
Каханне ёсць каханне любое. Пра гэта ў школе ніхто не сказаў. Дарослы чалавек ніколі не падышоў, не абняў і не сказаў, што ўсё окей. Ты проста выкінуты шукаць сам свой шлях, як ведаеш, рыбіна на бераг. І ў гэтым вся праблема. Вельмі часта гэта звязалася, можа, з тым, з такой самаізаляцыяй, да? То есть самаізаляцыя — гэта адукацыя. Больш не хадзіць у кампаніі, больш быць сам сабой. Шмат чытаць, закрывацца дома, больш вучыцца і гэтак далей. Таксама неблага па выніку. Па выніку, добры вынік. Потым ты паступаеш у універсітэт, а ў універсітэце ўжо трошкі іншая рэчаіснасць пачынаецца. Больш адкрытыя кантакты, людзі больш разняволеныя і гэтак далей. І ты пачынаеш разумець, што можа быць інакш. І вось тут ўжо пачынаецца гэты момант, так, гэтага выбару. Але гэта таксама не просты шлях. Хто цябе прыме, калі ты скажаш. Да? То есть гэты coming-out. Гэта вельмі складана, таксама складаны момант. Што ты скажаш дома ў сям'і? Ці пакуль гэта не будзем гаварыць у сям'і, а скажу найбліжэйшым сябрам. Але найбліжэйшыя сябры, напрыклад, сябар мой адсылаў мяне ў царкву адразу. Калі я з ім пра гэта шчыра паразмаўляў. Да? То есть, а што пра гэта Бог думае, да? Такое было пытанне. І што, ты пайшоў у царкву? Не, ну гэта не было вырашэннем праблемы. На той момант я ўжо разумеў, дзе я і чаго я хачу, і што царква тут ні пры чым. Але потым ты ўсё ж такі вырываешся нейкім чынам з гэтага, трапляеш да пэўнай групы, дзе табе кажуць, што ўсё окей, ўсё ў парадку, і цябе прымаюць. Потым гэтых людзей робіцца больш. Ну і вуаля. Мне б хацелася, каб проста адукацыя казала людзям раней, што ўсё окей. Тады б гэта пазбавіла іх цярпення, драматызму, для некаторых спробаў суіцыду. Увогуле, каб сістэма перастала катаваць людзей, што проста дала магчымасць ім быць шчаслівымі раней, не чакаць на гэта 20-30 гадоў. Я ўпэўнены, што наша відэа пападзе пад новы закон пра запрет прапаганды ЛГБТК+. Як мінімум, я адміністратыўку заплачу. Мяне вельмі здзіўляе, што прапаганда ЛГБТК+ равно педофілія. Дзяржава па маркерах расійскіх, канешне ж, ідзе і робіць тое ж самае, што зрабілі ў Расіі. Па сутнасці, гэта шуканне ўвесь час ворага ўнутры. Гэта любая аўтарытарная, таталітарная сістэма займаецца пошукам ворагаў. Чаму ворагі гэта е? Любое адрозненне для сістэмы — гэта дрэнна. Гэта адзін момант і вельмі істотны. І пагэтаму для сістэмы вельмі проста людзям на пальцах тлумачыць большасці. Вот наркоманы, вот там пидарасы, вот там яшчэ хтосьці. Вот яны такія, раз такія. І людзі, ну да, гэта дрэнна. Таму яны меншасці, таму што нас менш. Гэта аб'ектыўна. І пагэтаму большасці вельмі лёгка на гэтых стэрэатыпах. Стэрэатыпы вельмі працуюць у рэкламе, у піар таксама. Гэта заўсёды тое, што вельмі лёгка ўбіваць людзям у галовы. І прапаганда ў дадзеным выпадку гэтым проста карыстаецца, гэтымі стэрэатыпамі. Гэта рэлігія, гэта сексуальнасць, гэта сямейныя вартасці, так званыя, і гэтак далей, і гэтак далей. Гэтым вельмі лёгка накручваць кампанію. Прычым гэта адбываецца не толькі ў Расіі ці ў Беларусі, гэта адбываецца ў Польшы той же самай. Калі палітыкі таксама з гэтага робяць праблему, але грамадства, калі паглядзець сацыялагічныя пытанні, з гэтага праблему не робіць. З мяне гэта не датычыць, гэта іхнае права, калі ласка. А такі азаронак, які там увесь час верашчыць нейкую лухту, ну, азаронак асабліва не перажывае. Я не думаю, што ён бы меў поспех і ні ў геяў, ні ў гетэрасексуалаў. Асаблівага поспеху там чакаць не варта. Распавядзі, як тебе ў КДБ, вось, менавіта першы твой допыт, першая твоя сустрэча, так як кажаш, ну, усім распавядзі. Быў ужо момант, калі я быў ужо пасля комінг-аўтаў у сваім атачэнні, і калі мае сябры, па сутнасці, мяне прынялі такімі, якія ёсць. Яны гэта добра ўжо ведалі, і з гэтым я ўжо не меў тады праблемы, я ўжо быў у пераходным этапе. І калі у КДБ мяне забралі з дому тады, павезлі, пачаліся гэтыя застрашванні, там яшчэ штосьці, і там прагучаў гэты момант, што а вось мы ўсім раскажам. Ну і я тады сказаў, што ребята, ну вы спазнілись, трэба было распавядаць гадоў 5 назад, да, тады мяне б гэта магло закрануць. Але я ведаю, у Гомлі, у міліцыі фотаальбомы
геяў паказвалі. Калі там штосьці у кагосьці здарылася, то паказвалі міліцыя фотоальбомы. Была гэта база. Бо заўсёды ў стэрэатыпным грамадстве, у грамадстве, дзе чалавек сам сябе не прыняў, вельмі лёгка на гомасексуала націснуць. Націснуць менавіта праз вось гэта. Мы ўсім скажам, мы скажам тваім бацькам, мы скажам тваім блізкім, на працы ўсе даведаюцца, знішчым сябе, тваю рэпутацыю і гэтак далей. І калі чалавек сам гэтага не зрабіў, то націснуць праз гэта сталыя механізмы. Так было ў савецкі час. І тое ж самае КДБ, якое нашчадкі савецкіх службаў па сутнасці дзейнічаюць у тым жа кірунку. Я калі чытаў кодекс уголовны СССР, до 5 год за мужалоўства. Таксама трэба памятаць, што тая ж Брытанія доўгі час пурытанская, і таксама гэта было вялікае пытанне. А сёння гэтае пытанне вырашанае, проста дазволена людзям быць шчаслівымі. Ці ад гэтага ў той жа Брытаніі што там гвалціць мужикоў на вуліцы сапраўдных? Не думаю. То, што Івулін прыйшоў да мяне, сам прыйшоў. Тэт-а-тэт у доме сёння. Што, страшна? Ну, мне не. Я павінен баяцца. Гардэроб. Пайшлі шукаць твоё белае паліто. Белае не знайду, але ёсць такое шэрае. Уцюг будзем усіх разуцюжваць. Як там гладкае разгладзіць вось гэта ўсё. Ну што, Франак, вечорка гатовы? Мне здаецца, пасля твайго сыходу з Белсата, ну не хапае вось такога. Ну, я просто не назову гэта хардток, ну калі шчыра. Ты просто задаеш пытанні, на якія калісьці зручна, калісьці незручна адказваць. Але ну гэта не тая гісторыя, што ты просто нейкі там, ведаеш, кіллер. Але мне здаецца, што зараз такіх размоў бракуе. То ці яны хаваюцца за такую іронію у пытаннях журналістаў. Не так даўно быў у псіхолога, і ён кажа, вот ты ўсё свае сур'ёзныя пытаннічкі хаваеш за усмешкай, і таму яны ўспрымаюцца не такімі сур'ёзнымі. Што ты думаеш на гэты конт? Ну што, Аліна Коўшык, Івуліну не хапае на Белсаце хардтоку. Хаця ты сказала, што я парушаю журналісцкія стандарты. Але калі сур'ёзна, то ну што сказаць, да, у беларускім медыйным полі не хапае такіх размоваў. Мне асабіста гэтага не хапае. Я не гавару пра тое, што проста ўсё з усіх раўняць з зямлёй там і гэтак далей. Я гляджу на нейкія не проста вось гэта упіванне суразмоўцам, тое, што ён кажа, а рацыянальная, лагічная размова, не папулізм. Пра вялікую працу ці пра тое, што чалавек там нічога зусім не робіць. Ну яны штосьці робяць. І давайце пра гэта размаўляць, давайце хваліцца тым, што ў нас ёсць чым пахваліцца. Можа, няма, не ведаю. Калі ёсць за што пасварыць, ну давайце іх будзем выцягваць, да, задаваць гэтае пытанне. І гэта важна. Журналісты, а не хі-хі-ха-ха, зноў жа гулянне ў гэтага дурачка, у некаторых ёсць там адзін у нас такі вядоўца вядомы, які ўсё гуляе ў дурачка. Вось, і так это, кажа, і нашым, і туда, і сюда, і чтоб вас не пакрыўдзіць, і пытанне задаць. Ну так не бывае. Альбо рыбку з'есць, альбо... З улікам савецкай рэчаіснасці трэба памятаць пра тое журналістам незалежным, што службы паўсюль працуюць. У замежжах таксама. Гэта пад выглядам сяброўства, кампаніі, з кімсьці на піва ты ходзіш нібыта 5 гадоў, а потым аказваецца, што гэта чалавек, который... У цябе было такое? Быў падасланы да мяне чалавек, адмыслова з надзеяй на тое, што паколькі я гей, то магу як бы раскруціцца на гэта, на сімпацягу павесціся, так сказаць. А сімпатны быў? Так, быў нічога было. Okay. Так. Але я разумеў, у чым гульня. З гэтым чалавекам. Гэта быў мой былы студэнт, то бок мы ведалі адзін аднаго, і ён пад прыкрыццём нейкай там тэмы, размовы, што ён хоча вучыцца далей, там, і радаў нейкіх патрабуе, і так далей, запрапанаваў сустрэцца. Я ніколі не адмаўляю маім студэнтам
незалежна ад таго, яны былыя, цяперашнія, калі яны штосьці просяць, то я заўсёды ім рэкамендацыі пішу, щоб яны паступілі кудысьці, парады даю і так далей. І я сустрэўся, но гэта выглядала зусім пра іншае. Гэта было вельмі прыкрае. Не то, што расчараванне, ачараванне, але цікавы досвед таксама. А давай я прапаную табе назваць топ-3 беларускіх журналіста, акрамя Падсасонава, якімі варта ганарыцца. Хорошы журналіст і для мяне якасна, который робіць, гэта Зміцер Гурневіч са «Свабоды». З задавальненнем назіраю за ягонай працай і ён маладзец. З маіх былых калегаў мне вельмі падабалася менавіта працаваць як журналістам і як вядоўца Ігар Кулей. Хаця як кіраўнік ён мне ввогуле не падабаўся. І ён пра гэта ведае цудоўна. І я, калі сыходзіў, калі яго звольнілі, знялі з пасады, калі я сыходзіў, то гэта быў, многія думаюць, што гэта такая міждусабойчык, там траля-ля. Гэта быў мой пратэст супраць таго, як нельга трактаваць людзей, а не падтрыманне Ігора Кулея на пасадзе кіраўніка. Бо мы з ім там сварылись, столі падлеталі. Вось, бо я на многія рэчы не згаджаўся і мы разыходзілі з ім у гэтым. Але я вельмі цаніў яго як вядоўцу і як аўтара матэрыялаў. І гэта розныя рэчы. Мне падаецца, што Роўда робіць неблагую працу. Хаця не заўсёды гэта маё, яна не даціскае ў дастатковай ступені гасцей, чаго мне вельмі хацелася. 3 мелася? Давай 5. Каб людзі ў нас разумелі, што ў нас, следчыя рэчы, которые БРЦ робіць, так? Стасі Вашкевіч, мы з ім праходзілі розныя, Стасік гісторыя, да? Стасік і Вашкевіч тоже там хацеў мяне біць, там яшчэ што-небудзь. Бо я быў тады рэдактарам, ён журналістам і не мог са мной дамовіцца, то вырашыў, што мяне можна там падкараўліць в прыбіральні дзе-нибудь, там яшчэ што-небудзь. Но не дашло да рукапрыкладства, не дашло. Стасік — гэта Стасік, але ён стварыў БРЦ, і гэта БРЦ робіць крутыя рэчы. Калі ўжо пра гэта сам Пратасевіч, бездарны вядоўца, да, пра гэта распавядаў, то гэта варта ўвагі. Але мяне ў гэтым відосе здзівіла, што вось мы ведаем, дзе ты жывеш, і вось табе... Но заўтра я пайду і зраблю, дзе жыве Пратасевіч, і пакажу ягоны пад'езд, і што? То есть лайном абмазваць дзверы можна ў гэтым пад'ездзе. Я думаю, што жадаючых будзе больш, чым абмазваць лайном дзверы ў Вашкевіча. Гэта проста дрэнна зробленая праца, амінаючы гэты юрыдычны аспект, этычны аспект і гэтак далей. Давай 5-га. Хай будзе 5 копеек славы Сашу Атрощенкову. А так пакажы, што у цябе яшчэ ў гардзеробе. Брудную бялізну будзем паказваць. І ще забыўшыся рука заміж персідскага ўзора Святок Радзімы Васілька. Вельмі люблю апранаць гэта на нейкія беларускія імпрэзы. Ёсць гонар, яшчэ калісьці куплены ў Менску, у той самай краме гонар, который, конечно, жужу няма. Трэба худзець, щоб не залазіць у такія гонары. У тебя эмочка. Да, у мяне эмочка. Як у 45 быць у эмочкі? Не жраць, як казала Майя Плесецкая. Класны ўзрост, ты класна выглядаеш. Дзякуй, Саша. Как это, калі б ні адзін, ні другі не быў заручаны, можна было б сказаць, што пасля этого ты просто обязан на мне жениться. Гэта будзе бомбавы выпуск. Я вам абяцаў, гэта топ. І меня просто захапляе твоя бібліятэка. Але зараз зноў хейтары ўсё ж такі выцягнуць. Глядзі. Пушкін, Достоевский. Пастернак, Булгаков, Лермонтов, Пушкин, Жуковский, Пастернак. Все, хана. Зборный бюст Фёдора Достоевского. Але не собраны. Бюст яшчэ не собраны. Так шмат у тебе расейскага. Цягнеш ты ўсё гэта. Чаму ты так захапляешься Достоевским? Ты про гэта мільён разоў распавядаў. І пісаў. Але ўсё роўна пытанішкі да Достоевскага ёсць. І да Пушкіна ёсць. Калі сур'ёзна, то ўсё ж такі гэта моя праца, бо ў універсітэце я выкладаю літаратуру, культуру. Беларускай літаратуры тут таксама хапае насамрэч. Хапае і хорошых рускіх, і польскія рэчы ёсць, і ангельскія рэчы ёсць, калі вось тут ужо да заняткаў заўтрашніх выкладзены. Хай ласка, Шагал па-ангельску. Але з іншага боку выкладзены таксама да заняткаў Репін. Але
Не ведаюць, усе ведаюць, што дом Репін меў пад Віцебскам. Польскія выданні «Хрысціянства всходу і заходу». Новая манаграфія пра Максіма Горкага выйшла ў Польшчы. Калега напісаў з факультэта, вось чытаю. Так што не ўсё так рускаміроўска тут у гэтым пакоі. Дастаеўскі — гэта частка сусветнай культуры. Я не гляджу на гэта выключна як руская культура. Канешне, ягоная публіцыстыка мае шмат пытанняў, пра гэта я шмат пішу, але варта пра гэта казаць. Варта пра гэта казаць і паказваць, як гэтым карыстаецца сённяшняя прапаганда, каб гэта было больш бяспечным. Што не так з Дастаеўскім і чаму яго так юзаюць прапагандысты? Дастаеўскі абсалютна ўпісваецца ў шаблон вось гэтага рускага нацыянал-шавінізму, сённяшняга у тым ліку. Гэта такая канцэпцыя увараўская тагачаснага 19 стагоддзя міністра адукацыі, міністра прасвяшчэння, так як яны гэта называлі. І гэта самадзяржаве, праваславие, народнасць. Гэта тры складнікі, на якім будуецца адукацыя тагачасная, ну і сённяшняя ў выніку таксама ўся ідэалогія. І Дастаеўскі робіцца кансерватарам, асабліва пасля катаргі пад канец жыцця. Цікава прайсці турму, а потым уладу падтрымаць. Але гэта мне падаецца тое, што ў многіх ёсць сённяшніх інтэлігентаў расейскіх таксама, як яны на гэта глядзяць, што незалежна ад таго, дзе наша дзяржава, мы яе падтрымліваем, бо дзяржава — гэта ад Бога. Як это Міхалкоў, который пад іконамі сядзіць, бесагон, як я. Блин, я толькі хацеў пажартаваць. Іранічна. І, канешне, гэта тое, што выкарыстоўвае ў сябе Дугін, вельмі небяспечны ідэолог, які проста з Пуціным беспасярэдня ў кантакце, а Пуцін — гэта тое, што ён кажа пра Украіну, гэта па сутнасці ўсё ідзе адсюль. Вось і Дастаеўскі. У Беларусі ёсць такія прапагандысты, якія вось маюць такі ж уплыў, як Дугін. Дугін — гэта пры негатыўным стаўленні да Дугіна і ягоных ідэяў, это інтэлектуал. Гэта вельмі адукаваны чалавек. І такія яшчэ больш небяспечныя. У беларускай тусоўцы прапагандыстаў не хапае менавіта настолькі адукаваных асобаў. Егін? Не настолькі. Все понятно с ним. Параўнанне да Дугіна, калі паглядзець на веды, на веданне філасофіі, тэасофіі і гэтак далей, то Дугін не толькі ведае, а ўмела маніпулюе гэтым усім. І Гігін — гэта, так сказаць, немаўля ў параўнанні да Дугіна. Ну, мне здаецца, Гігін найбольш моцны ў нас, ці не? Ну, калі ў нас такія найбольш моцныя ідэолагі, то нам нічога не страшна. Глядзі, Дастаеўскага шмат выкладаюць у беларускіх школах. Дастаеўскі, Пушкін, усе гэтыя гісторыі. Варты таго, каб іх выкладаць у беларускай школе? Трэба захаваць розум ва ўсім гэтым. Выкідваць, можна, конечно, ўсё павыкідваць, ўсё папаліць і гэтак далей, але гэта ўсё ўжо было ў гісторыі. Ёсць рэчы вартыя як элементы культуры. І для мяне тое, што мы тут бачым на паліцах за маімі плячыма, гэта ўсё элементы культуры. Гэта ўсё культура. І яе трэба ведаць, яе трэба вывучаць, і гэтак далей. І Дастаеўскі — гэта таксама частка гэтай культуры. Чытаць трэба абавязкова. Я не кажу, што гэтага павінна быць столькі гадзінаў. Гэта можа быць у межах нейкай сусветнай літаратуры ці яшчэ чагосьці. Але адмовіцца, ад гэтага нельга, бо тады мы выкінем цэлае палатно культуры. Дастаеўскім збудавана і кіно, і тэатр, і опера. Гэта вельмі істотная рэч. Але трэба казаць пра тое, што калі ён шавініст, нацыяналіст у сваёй публіцыстыцы, у пісьмах, то давайте пра гэта казаць адкрыта. Вось на гэта звярніце ўвагу, на гэта. І у Пушкіна тое ж самае. А проста ўсё, што расейскае, выкінуць на памыйку, на сметніцу, гэта не той. А рускія прыйдуць і скажуць, трэба выкінуць усё беларускае. Гэта таксама не той шлях. Трэба захаваць вартыя рэчы, а выкінуць не вартыя рэчы. Як заахвоціць чытаць вось пра драму, пра жорсткія рэчы? Вядома, што на перамогах, на нейкіх пазітыўных прыкладах зацікавіць моладзь, у разы лягчэй. Гэта як у псіхатэрапеўта. Трэба, каб прыйсці да пазітыву, перапрацаваць уласныя траўмы. Мы не перапрацавалі яшчэ сваіх траўмаў, бо на гэта не дазволіла адукацыя, на гэта не дазволіла сістэма, на гэта не дазволіла дзяржава. І мы яшчэ ў стане перапрацоўкі сваіх траўмаў.
Калі мы праз гэта пройдзем, тады пачнецца наша светлая гісторыя. Але мы праз гэта не прайшлі і ўвесь час знаходзімся ў стане гэтай ахвяры. Як народ, які ўвесь час катуюць, нішчаць, забіваюць. Цяжка гэта шукаць. Ну, але вось Шагал ляжыць. Гэта святло. Да, і он вось у яго каханне ўвесь час. Гэта колеры, гэта радасць жыцця. Хаця таксама ёсць свае нюансы знішчэння гэтага народу. Вось любоўю трэба жыць. Любоўю да блізкіх, любоўю да мовы, любоўю да Шагала, да культуры, да рознага ўсяго. Бо вельмі шмат, мне падаецца, людзі трацяць часу на нянавісць. Не ведаю, адкуль гэты час. У мяне проста няма часу. Все думают, что я зараз только сижу и думаю, як там посты нейкі написать. Но часу нема. На это щиро кажу, нема часу. Хочется столько всего прочитать, сходить на разные спектакли, поглядеть. Ось. Порадоваться гэтым эмоциям. А негатив это все пустота. Гэта толькі на першы погляд падаецца, што брыкеты з белым парашком. Яшчэ насыпай. Але гэта не склад наркотыкаў. Гэта кніжкі старшыні рады БНР Іванкі Сурвілы. Яна яшчэ аўтарка не бачыла сваіх кніжак, але ў мяне яны тут захоўваюцца. Вось валізкі прыгатаваныя ляцяць, поўныя гэтыя валізкі паляцяць у Канаду. На 90-е народзіны Іванкі Сурвілы мы робім у Атаве вялікую прэзентацыю. Кніжка стаіць тут, на паліцы. Вось яна, 8 гадоў я была на вайне. Называется... Ну, написано Иванка Сурвила. А где написано Сергей Подсосонный? А Сергей Подсосонный написаны унутры. Вось тут, ведучий редактор. Сергей Подсосонный, слово редактора. Любіць Беларусь, постаць Іванкі Сурвілы, біяграфічнае эсэ Сергей Подсосонный. Это шмат Подсосоннага. Мы зараз размаўлялі пра Святлану Ціхановскую, якой нібыта палітычная вага пайшла ўніз. Святлана Ціхановская можа ператварыцца ў Іванку Сурвілу? Ну, то есть чалавек, які галава рады БНР, ну, яна будзе глава рады офіса Святланы Ціхановскай, там, ці аб'яднанага пераходнага кабінета, але, ну, рэальнага ўплыву на тое, што адбываецца з Беларусью, яна не мае. Такая сімвалічная пасада. Каб ператварыцца ў Іванку Сурвілу, Ціхановская трэба спачатку быць інтэлектуальна там, дзе Іванка Сурвіла. Гэта адзін момант. Але другі момант, калі гаварыць чыста намінальна, да, вось гэтыя функцыі. Так, безумоўна, можна быць у нейкім сэнсе. Але ўсё ж такі старшыня рады што такое рада БНР? Гістарычна ўсё ж такі гэта вельмі сур'ёзны сімвал з аднаго боку, а з другога боку гэта адзіны легітымны орган. Бо гэта орган, які быў прыняты большасцю. На гэта ёсць дакументы. Дзякуючы таму, што быў гэты орган, потым было БССР, потым была Рэспубліка Беларусь і сёння мы там, дзе мы ёсць. А Святлана Ціхановская не мае гэтай фармальнай легітымнасці надалей. Да, мы можам казаць, што за яе прагаласавала большасць, але фармальна мы гэтых дакументаў не маем. Пра раду БНР мы гэтыя дакументы маем. І гэта ў гэтым розніца перадусім чыста юрыдычная. Па сутнасці рады БНР гэта падмурак увогуле беларускай дзяржаўнасці сёння. І гэта іхная заслуга таго, што ёсць беларуская дзяржаўнасць як такавая. Ну, табе скажуць, гэта было больш за 100 гэта гадоў было, таму. але дзякуючы гэтаму, што было 100 гадоў таму, мы маем Рэспубліку Беларусь сёння, і сёння мы тут размаўляем пра Беларусь. І па гэтаму Іванка Сурвіла гэта частка, галава гэтага органу гістарычнага. Святлана Ціхановская пакуль што нічога гістарычнага ў такім сэнсе не зрабіла. Яшчэ трэба працаваць. Але розніца паміж радай БНР і офісам у тым, што рада БНР існуе фактычна без сродкаў, а офіс мае замежную падтрымку і мае сродкі. І праблема ў тым, што рада БНР гэта група, якая сама гэтым усім займаецца, вельмі часта людзі працуюць на іншых працах, а з уласнай ініцыятывы і любові да Беларусі яны робяць яшчэ штосьці. Офіс гэта, па сутнасці, праца. Людзі маюць там стаўкі, аклады, заробкі і гэтак далей. І я баюся галоўнай праблемы ў офісе. Каб я не пераўтварыўся ў машыну, у арганізацыю па здабыванні сродкаў выключна. Для тых, хто знаходзіцца ўнутры альбо вакол яго. Бо калі гэта стане проста машына да зарабляння грошай,
то тады гэта структура ўвогуле страчвае той маральны пасыл рады БНР, гэтага пасылу не страчвае. Вось розніца. 3 чалавека, пра каго б табе, Сергею Пацасонаму, было б цікава напісаць кнігу. Сучасных? Ну, бо мне здаецца, што гэта цікавей, бо мне здаецца, нам не хапае вось такога фікшана. Нам не хапае вось кніг пра людзей, з якіх мы жывем вось прямо зараз. Вось, напрыклад, глядзі, Зінаіда Бандарэнка, «Мой шлях да Беларусі». Вось распавядай Калі мне, бо ласка. я нават не ведаю, хто гэта. Ну як, вядоўца, калыханку не памятаеш, калі Памятаю. ўжо на БТ... Яна была вядоўцай усіх там галоўных рэчаў, навінаў і гэтак далей, а потым яе ў калыханку адправілі. А потым звольнілі з БТ. Ну і вось тут маё прозвішча таксама ёсць, бо я таксама скідваўся на гэты збор. Выйшла гэта кніжка таксама, вось яна, аўтарскі асобнік спадарыні Зінаіды Бандарэнкі. Сергей Шапран, Святлана Алексеевич, да? Інтэрв'ю ідэалогіі са Святланай Алексеевич. Нашыя сучаснікі, з якімі варта мець дачыненне, пра якіх хочацца ведаць. Ну, але пра гэта ўжо напісана. Ну так. Пра каго б варта было? Мне падаецца, што няма такой якаснай, вот такой поўнай біяграфіі Зянона Пазняка. Мне было б цікава. Але чтобы не ён сам пісаў. Аўтабіяграфія гэта добра, але было б файна, каб хтосьці пакапаўся ў гэтым вельмі так сур'ёзна і стварыў гэта. Чамусьці, бо мы ўсе гаворым, вот Зянон Станіславович, там это, а пра яго няма. Это з палітыкаў, да? Вот Шушкевіча. А давай я тебе по Пазняку тады паганяю. Зянон Пазняк, мне здаецца, такая вельмі неадназначная асоба, бо у 90-х, ну, ён движкаваў так, што, мне здаецца, ну, ніхто так не движкаваў, і дзякуючы яму шмат у чым з'явілася вось незалежная Беларусь у 90-е. Пры гэтым зараз, што робіцца з Зяноном Пазняком, чалавек проста ўсіх набрасываецца. А як да вот гэтага ставіцца? Мне не падабаецца форма, у якую ён гэта ўсё акрэслівае, і любыя абразы такім фармаце для мяне непрымальныя. Я не думаю, што гэта ў добрым кірунку ідзе. Дзесьці ён мае рацыю, але калі ён хоча казаць, што хтосьці агент альбо яшчэ штосьці, я б хацеў мець факты і доказы гэтага. Бо зараз, ведаеш, я магу таксама выкаціць і казаць пра ўсіх все, што заўгодна, але я не буду гэтага рабіць, бо ў мяне няма фактаў. Трэба мець нейкую таксама адказнасць, не проста сваю інтуіцыю і свае дадумванні, але калі ты маеш доказы, калі ласка паказвай, і тады гавары, колькі хочаш. У цябе як з Пазняком адносіны? Я вельмі шаную Зянона Станіславовича, але мне падаецца, што ён крышку абражаны на мяне. За што? З інтэрв'ю. Для мяне Зянон Станіславович шанаваны, але палітык. І па гэтаму для мяне няма тут для яго зніжкі. Калі прыходзіць палітык у эфір, то ён атрымлівае роўна тыя ж пытанні, як і іншыя палітыкі. Зрэшты, пасля гэтага інтэрв'ю было шмат пагроз. Зянонаўцы цябе. Зянон Станіславович хоча казаць, але вельмі не хоча слухаць, мне падаецца. Па гэтаму я спрабаваў задаць нават не тыя пытанні, якія мяне хвалююць, якія хвалююць гледачоў. Бо гэтыя пытанні існуюць у пабліку. Вельмі часта мяне абвінавачылі, што я задаю рэзкія пытанні ці яшчэ штосьці, але людзі не разумелі, што я задаю не свае пытанні часта, а пытанні тых, хто піша гэтыя пытанні дзесьці ў каментарах, яшчэ штосьці. Я іх агучваю, бо яны непрыемныя, але палітык павінен адказаць на гэтае пытанне, а не абражацца. Ну, так мне гэта бачыцца. Я думаю, што ён проста зрабіў сваё, і найлепш было б на гэтым паставіць кропку. Владзімир Нікляеў таксама цікавая асоба. Мне падаецца, што пра яго таксама можна было б шмат даведацца розных рэчаў. Бо ён шчыры ў тым, што ён робіць. Апошні раз, калі мы бачыліся з ім на ўзнагародзе прэміі Гідройце у Гданьску, ягонае пытанне было там: навошта яны так робяць, так? Да тых, хто парушае нейкія нормы, этыкі і так далей. Усе ж усё бачаць, так жа нельга. Это такі от крык душы ягоны, да? Ён цябе сустракае і бачыць, і... Ну што, гэта пра Белсат? Так. Адчыняем вось гэтую скрыню Пандоры. Я табе скажу, што вось мы стаім у цябе шыкоўная бібліятэка, але ў мяне погляд чапляецца вось за гэтую гісторыю. Узнагарода Белсату, 19, тэлевізійная асоба года.
Тут еще другая. Узнагарода 21 год. Ты сышоў з Белсата, але вось гэтыя рэчы у цябе захоўваюцца. Бо гэта ўзнагароды не таго Белсату, з якога я сышоў. Это ўзнагароды з таго Белсату, для якога я працаваў больш за 17 гадоў. Вось. Адна ўзнагарода гэта за той эфір, который я зрабіў пра Кастуся Каліноўскага, перапахаванне паўстанцаў 2019 год, і гэта я быў рэдактарам галоўным выпускаючым гэтага эфіра, пісаў сцэнар гэтага эфіра і сядзеў у возе з падарожнікавым 8 гадзін эфіра. А таксама я зняў серыял 5 серыяў пра Кастуся Каліноўскага. Я быў ва ўсіх мясцінах, дзе ён быў. Ад нараджэння у Польшчы, потым мы паехалі ў Беларусь, дзе ён вучыўся, жыў, потым у горадні, Свіслач, горадня, потым я летаў у Петербург, дзе ён вучыўся разам з братам, таксама жылі яны, у Вільні, дзе ён загінуў. Зроблены вялікі фільм. Вось за гэта дыплом. Дыплом за працу, якая для мяне вельмі важная. Па гэтаму яго ў мяне ніхто не ўправе забраць. Як мобільны телефон, который кіраўніца сказала забраць у мяне. А мобільны телефон мне далі за другі дыплом, як узнагароду, дарэчы, который забрала кіраўніца новая. Ну ты про Аліну Коўшак, ты нават не называеш імя. Ну, як не я гэта сказаў. Не упамінай всуе. Гэта 21 год, і гэты дыплом я працаваў амаль месяц у Амерыцы са Святланай Ціханаўскай падчас першага ейнага візіта, калі Байден пазваў у Белы дом. Гэта быў Вашынгтон, Нью-Йорк, потым другі бераг Сан-Францыска, Лос-Анджелес. І ў часе гэтай паездкі я зрабіў ужо гістарычнае на сёння інтэрв'ю з Мадлен Албрайт. Уже ніхто не зробіць, бо я няма. Чакаў 2 гадзіны пад дзвярыма, дарацца сказаў «No way», але я чакаў, яна прыйшла і сказала, што магу задаць 2 пытанні. У выніку было больш, і у мяне ёсць гэта інтэрв'ю з Мадлен Албрайт. А потым у Silicon Valley я зрабіў інтэрв'ю з Кандалізай Райс. Так што адным замахам у мяне было 2 дзяржсакратаркі ЗША ў гэты выезд. І гэта быў адзін момант у гэты год, а другі момант я літаральна прыляцеў на ўзнагароду на ўручэнне з Іраку, бо я працаваў у Іраку, калі Лукашенко пачаў пускаць мігрантаў праз мяжу, кідаць у Польшчу, тады яшчэ не было мура, і вся гэта гісторыя толькі пачыналася, іх вазілі самалётамі. Я прыйшоў і прапанаваў паехаць у Ірак і разабрацца на месцы, чаму гэтыя людзі едуць і што з імі адбываецца. Мне далі зялёнае святло на гэта, мы з аператарам паляцелі, там працавалі, знялі кучу рэпартажаў, усе яны ёсць, інтэрв'ю. Вось. І я прыляцеў з Іраку вечарам, і ў гэты вечар было ўручэнне, і мне далі гэты дыплом разам з тэлефонам. Так а што з тэлефонам? Навошта яго забралі? Ну, сакратарка, которую, зрэшты, таксама ўжо звольнілі. Так што это как у сталінізме. Тыя, хто быў ахвярай, катам становіцца ахвярай потом. Сакратарка мне ўсё пісала, званіла, што гэты тэлефон табе не належыць, што гэта тэлефон дала фірма, ён службовы, яго трэба вярнуць. А то, што гэта давалі як прэмію да гэтага дыплома, гэта не вельмі волнавала. Ну нічого, тэлефон у мяне ёсць новы свой. Гэта цена вопроса. А не выглядае гэта нібыта вось брудная бялізна, пра которую мы размаўлялі крыху раней? Ніжэй у гардеробе. Ну так, слухай, гэта не выглядае як брудная бялізна, бо ўсё, здаецца, ўсё ж такі трэба расставацца, разыходзіцца неяк так. Ну, ціха, мірна, вось мы вырашылі, так склаўся лёс і не выносіць гэта на паблік. Чаму ты трымаешся іншага меркавання? Можна маўчаць тады, калі гэта па згодзе бакоў. Напрыклад, бакі згадзіліся, бакі дамовіліся, і все окей. І можна згадзіцца тады, калі кагосьці штосьці не задавольвае, але за гэтым не цягнецца шлейф просто бруду. Але за гэтым цягнецца абсалютны бруд, абсалютна рэчы, которые не павінны быць. Мы усе гады гаварылі пра іншае. І журналістыка гэта заўсёды была пра тое, каб дапамагчы простаму чалавеку. Яшчэ калі ў Беларусі можна было на штосьці ўплываць, то часта на Белсаце з'явіўся матэрыял, чыноўнікі прыбеглі, дарогу пачынілі, да? Направілі штосьці. І гэта яшчэ былі такія часы, калі ўсё ж такі гэта ўплывала, і людзі звяртались на Белсат, бо гэта мела нейкі сэнс. А што атрымліваецца, што ўнутры Белсата гэта ўсё можна рабіць? Я ніколі на гэта не пагаджаўся.
Ні пры старым кіраўніцтве, ні пры новым кіраўніцтве. І гэта заўсёды была праблема. Таму што ў свой час гэта было пытанне Івана Шылы. А вот тады там тое. І тады людзі таксама падпісвалі ліст падтрымання, і мой подпіс таксама там стаіць пад гэтым лістом. І я не баяўся гэтага. І калі было публічнае спатканне, я запытаўся віцэ-дырэктарку: «Дык мне ўжо ў Беларусь збіраць чемадан, ці яшчэ магу застацца?» Мяне не звольнілі, мне сказалі: «Ты можаш застацца». Ну, гэта было не так у пабліку, то есть гэта было прыватна. Але ўнутраныя справы фірмы застаюцца ўнутры фірмы да таго моманту, пакуль ты там працуеш. Калі ты сыходзіш з гэтай фірмы, гэта ўжо тваё, ці ты падпісваў там штосьці, ці не падпісваў. Многіх змусілі падпісаць, што яны не могуць размаўляць публічна. І па гэтаму яны нічого не будуць каментаваць, бо за гэта ідзе адказнасць, фінансавае пакаранне яшчэ. Я нічога не падпісваў. У мяне няма такой адказнасці. Я магу гаварыць ўсё, што заўгодна. Вось. І гэта адзін момант. Другі момант, у мяне не было сталай умовы. У мяне у польскім праве у мяне часовая дамова, умова удзелу. Я за 17 гадоў ні пры старым кіраўніцтве, ні пры новым, тым больш не дапрацаваўся да сталай умовы, хаця пад канец мне яе прапанавалі. Апынуўшыся перад Алінай Коўшык. Што ты ёй скажаш? Нічога. Я не хочу з ёй размаўляць больш ніколі. І Ігор Кулей з ёй не вітаецца. А ты не вітаўся? Ну, то есть, я яе ніколі не бачыў больш у публічнай прасторы. Мы ніколі не міналіся вось так face-to-face, але калі б мы сустрэліся, я б проста адвярнуў галаву. Гэта размова не пра тое, чтобы з ёй вітацца, ці плеваць на яе, ці жадаць яе нечага дрэннага. Я веру ў энергію, якая вяртаецца. А яна ведае, што тое, што яна робіць, і тое, што яна рабіла, і тое, што яна робіць цяпер, гэта за гэта будзе. Што дае табе надзею, што ўсё ж такі ўсё гэта не дарма. Хаця на пачатку мы размаўлялі, што ўсё дарма, сістэма не мяняецца. Глобальна сістэма не змяняецца, але калі мы робім свае малыя справы, то гэта дае надзею. Гэта натхняе, бо гэта застанецца. Таксама, калі ты размаўляеш на мове, то ты перадаеш гэты досвед свайму атачэнню, сваім блізкім людзям і іх дзецям. Тут нашых сяброў дачка гулялася там пару гадоў, і далі ёй нейкія салодкае штосьці, яна кажа: «Спасибо», а сябар кажа: «А на нармальным языке». Вось, дзякуй. Вось, таксама такі момант, да? Калі мы перадаем гэтаму малому чалавеку гэтае дзякуй, гэтае каханне, гэтае беларускае слова, то гэта ўжо задача мінімум выканана, а можа максімум, хто ведае. Бо мне падаецца, ў 20-м годзе неяк усе хутка стаміліся. 6 гадоў прайшло, ўжо ўсе такі стомленыя, афігець проста, ранавата. Івонка Сурвіла, 90 гадоў чалавеку, і ўсё жыццё гэта змаганне за беларускасць. Калі ласка, не стамілася. 90 гадоў баявая, поўная энергіі і так далей, гатовая за Беларусь, ведаеш, сябе аддаць. Вось, пагэтаму рабіць сваё. Хлопцы і дзяўчаты, вялікі вам дзякую за тое, што дагледзелі гэтае відэа да канца. Не ведаю, як вам, але ў мяне вельмі трапілі думкі і пазіцыя Сергея Пацасоннага. Калі згодныя, напішыце ў каментарах. Калі не згодныя, таксама напішыце, будзе вельмі прыемна пачытаць, бо я чытаю ўсе каментары і амаль на ўсе адказы. Калі для вас гэта бяспечна, паставце падабайку гэтаму відэа, бо так яго пабачыць як мага болей народу. Ну і самае галоўнае, хай ваше жыццё будзе малінай. Всем паколя.